Я ізноўку дасылаю свае вітанні ўсім, хто мяне бачыць. Мы распачынаем рух наперад у мінулае. Будзем шукаць і занатоўваць нашы агульныя каштоўнасці. Усіх неабыякавых запрашаю. Едзем. Як я молода в гриби пошла, Як я молода в гриби пошла, в гриби пошла, в чужий пір зайшла, в гриби пошла, в чужий пір зайшла, а в Гэтым разам дабраліся да вёскі Язна, што ў Міёрскім раёне. Будзем разам вучыцца па-даўнішняму дзіця хрысціць і пазнаёмімся з мінуўшчынай паселішча. Що вже можам загукалася, що вже можам загукалася, п'ятох п'яєць я й домов не йду, другий п'яєць я й не думаю. Зараз зайшла, я й домов прийшла, зараз зайшла, я й домов прийшла. Воротики очиняються, воротики очиняються, а мой милый прочинается, а мой милый прочинается. Где же, мила, усю ночь была? Где ж ты, мила, усю ночь была? Мой миленький за тобой спала, мой миленький за тобой спала. Походу нормально, не? Можно голоса еще. Сестру, раз, два, три, четыре, пять. Вот, ну, вроде нормально вот так. Праз пэўны час пасля нашых фальклорных падарожжаў сустракаемся ўжо тут, у мінскай студыі. Нашая мэта паглядзець, як варта дзіця хрысціць у адпаведнасці з даўнішнімі традыцыямі. І, канешне, радыкальна пераўтварыць аблічча аднае з запісаных песень. Гэтым сёння зоймуцца аранжыроўшчык Сяргей Сухамлін і спявачка Ганна Благава. Пра яе больш падрабязна. Ганна Благава ў 2004 пачынае творчую кар'еру ў тэатры песні Ірыны Дарафеевай. Пазней працуе ў нацыянальным акадэмічным канцэртным аркестры Беларусі пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга. З 2012 салістка маладзёжнага тэатра эстрады і аркестра галоўнага ўпраўлення ўнутраных справаў горада Мінска. Где бы я ни ехала, где бы я ни шла, то своей матуле поклонюсь я. Кланяюсь тебе, мама, что будила меня рано. Больше не будешь, не будешь. А ты гомочка, Ты, голубочка, где ж ты вчора была? Где ж ты вчора была? Ах вы, жоночки, вы лебедочки, до Христа ездила, до Христа ездила. Ах ты, кумочка, ты, голубочка, Ходила. Ах вы, жоначкі, вы лябёдачкі, шчасцем долею, шчасцем долею. А ў Язэпа ды двор на дварэ. Сабраў ён пір не людзям, а сабе. Пасадзіў бабулечку на куце. Бабулечка песенкі пяець, слова к словачку кладзець. А каб гэта дзіцятка здаровым расло, каб яно шчаслівым было. Выйдзі, радзіха, з-за пасцілкі, паглядзі на ўсе свае радзінкі. Даруй жа вам, Божа, здароўя, у ручкі, у ножкі і яшчэ трошкі. Вялікі дзякуй, што вы нас прыйшлі адведаць. Як мы бачылі Іваньку пад храстом, каб так бачылі Іваньку пад вянцом, каб он добра пахаў ды малаціў. Дай вам Бог и на это лето. Будем живы и здоровы, бабуля! Ой, сахаром на душу табе, голубок. Першы пісьмовы ўспамін пра Язнае як уладанне Галімскіх датуецца 1475 годам. Паселішча ўваходзіла ў склад Полацкага ваяводства і ў розныя часы знаходзілася ва ўладанні полацкіх баяраў, друцкіх сакалінскіх, козелаў паклеўскіх, коцелаў ды корсакаў. Менавіта корсакі сталі самымі буйнымі землеўладальнікамі. Некалі на цяперашняй вуліцы Клённай месціўся іх маёнтак, двор Язна. Па багатую сястру, Па багатую сястру тры паслы пасылалі, тры паслы пасылалі. А мяне, худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі, праз людзей наказалі. Як багатую сястру сярод поля сустракалі, сярод поля сустракалі. А мяне, худобачку, а мяне бяздольную у сянёх на парозе, у сянёх на парозе. Як багатую сястру, так на кут пасадзілі, так на кут пасадзілі. А мяне, худобачку, а мяне бяздольную проціў печы на лаўцы, проціў печы на лаўцы. Як багатую сястру віном мёдам паілі, віном мёдам паілі. А мяне, худобачку, а мяне бяздольную горкаю гарэлкаю, горкаю гарэлкаю. А спасибо ковалю, что устроил нам гульню. Ён малаточкам не стукаў і ў ручанькі не хукаў. Ён лучынку не паліў і сямейку не будзіў. Под дерушкою ляжаў, свое дело выполнял. Без молота, без ковалда, а дитятка вышла ладно. Ні аднаго разу чулі мы падчас нашых вандровак вясёлыя метафарычныя песні пра каваля. Менавіта гэты персанаж атаясамліваўся з бацькам, які скаваў, змаляваў дзіця. Тым часам у нашай студыі таксама багата алегорый. Тут працуюць над музычна-вакальным увасабленнем старажытнай песні аранжыроўшчык Сяргей Сухамлін і спявачка Ганна Благова. Аня, вот мы разделили эту песню примерно на одинаковые части. У нас получается вместе куплеты и припевы, поэтому начнем мы здесь. С такими с обертонами, как у тебя получается очень хорошо, на субтончике. То, что мы называем припевом, уже на драйве, хорошо? Да. Если где тебе будет высоко, если будет где-то высоко, можешь петь немножко фальцетиком. Па багатую сястру тры паслы пасылалі, тры паслы пасылалі. Хорошо, отлично. А скажы ж ты, бабка, а скажы ж ты, Любка, а ці часто ходила, а ці много носила? Первый раз з юшкою. Другі з калатушкой? А трэці раз з кісялём. Ой, жоначкі, вы лябёдачкі, няпраўда ваша. І часта хадзіла, і смачна насіла да ўнучка свайго. У панядзелак рана зарэзала барана, сягоння сала. У аўторак бліноў напякла. У сераду петуха засекла, усяго занесла. А сёння прыйшла папіць, паесці, з людзямі пасядзець, во, унучка паглядзець. А бабулечка, пахнючая мята, люблю цябе, што ты вельмі багата. Ты мая ўнучачка, а. А кумочак, сіні васілёчак, люблю цябе, што ты сеў з кумою ў радочак. Вельмі добра, што кум з кумой блізка сядзяць. У нашага Іванькі будуць расці роўныя і шчытныя зубкі. А я ж бы гэтага кума і кумам не браў. Гарэлкі ж не п'е, песен не пяе. Я б жа ж гэту куму і кумою не браў. Гарэлкі не п'е, песен не пяе. А ў лузе дуб зялёны, на куце люд невясёлы. Каля плоту дуб зеляненькі, каля печы люд весяленькі. Закуліўшыся ў куток, па тры чаркі ў раток. А кум кумку разуваў, разуваў, а кум кумку разуваў, разуваў, ды пад ножку паглядаў, паглядаў, ды пад ножку паглядаў, паглядаў. А кумачка, што за звер, што за звер? А кумачка, што за звер, што за звер? Я ж баюся, каб не з'еў, каб не з'еў. Я ж баюся, каб не з'еў, каб не з'еў. Гэта ж тая куніца, куніца. Гэта ж тая куніца, куніца, што для ножкі згадзіцца, згадзіцца, што для ножкі згадзіцца, згадзіцца. Некалі ў Язна меўся драўляны касцёл Маткі Боскай Вастрабрамскай. Ён праіснаваў да канца 70-х гадоў мінулага стагоддзя, а пасля быў разбураны. У 1900 годзе ў мястэчку збудавалі мураваную царкву-мураёўку Спаса-Праабражэнскую. Дарэчы, за час свайго існавання яна ніколі не зачынялася. А ты, бабка, шавяліся, ды на кашу не скупіся, не хавай пад палу, нясі яе к сталу. Мой унучак, ваш хрэснік, вам кашу прыслаў, а бацька ягодны вам вінца здагадаў. Прашу адведаць, бабку пацешыць, унучка паславіць і маці з бацькам паздравіць. Хто купляе? Ой, ходзіць бабка з гарэлкай. Ой, ды з вялікай тарэлкай. А ў ёй каша смачная, цукром пасыпаная. Есці вам да аблізвацца. Хто купляе? Я купляю, каб Іванька быў здаровенькі. Добра, добра. Хто купляе? Мой унучак маленькі, любіць мыцца бяленькі. Вот яму на Мыла, на і мыла. грошы кладу. Ай, добра, добра. Хто яшчэ кашу купляе? Золата бочку, каб да сына вам яшчэ і дочку. Каб здароўіка ўсім. Так. Колькі ў хаце вуглоў, каб столькі сыноў. А ты, кумка, круцісь, не круцісь, ли кішэні пакланісь. Ой, а як жа? Дай жа Божа, каб у гэтай хаце было дзетак многа на палу, куранятак у хляве з жарабяткамі і шмат чаго смачнага на гэтым стале. Ой, Вось так, на. добра. Частуйся. О! Жадаю бацькам, каб Іваньку мець пацеху, а ў старасці уцеху. Ізноўку бярэм тайм-аут і завітваем у студыю гуказапісу. Я да таго ж патлумачу, што бабка-павітуха бадай ці не галоўная дзеючая асоба ўсяго рытуальнага дзеяння. Менавіта яна раней і роды прымала, і дапамагала з дзіцем у першы год жыцця. А яшчэ гатавала на радзіны бабіну кашу, асноўную рытуальную страву. За яе плацілі бабцы выкуп, і пакаштаваць мусілі ўсе запрошаныя на ўрачыстасць госці. Я ж пакуль запрашаю вас паназіраць, наколькі смачная атрымліваецца песня, дзякуючы намаганням Сяргея Сухамліна і Ганны Благавай. А мяне худобачку, а мяне довольную праз людзей наказали. Ты сохрани вот это чувство, пусть оно у тебя останется. Вот это вот запомни состояние связок, которое сейчас было, оно нам еще пригодится. Но тоже ничего не форсируем, все примерно на таком среднем уровне громкости. Як багатую сястру, як багатую сястру начаваць запрашалі. Аня, можешь немножко вибрато добавить, и можешь добавить немножко таких вот народных ноток. Можешь добавить, у тебя хорошо получится, я знаю. Цёмная хмара на двор находзіць, а радзіха ў каморы намёткі кроіць. А даруй табе, бабулька, а даруе табе, любая, шаўковую намётку. Ай, дзякуй, мая ўнучачка, прыгажосць якая. Ой, дзякуй. Ой, ой. Ой, каб ты рана уставала, ды на другие яшчэ напрала, детка моя. А поскакать бабульцу? Ай-яй-яй-яй-яй. Глянь. А скажы ж ты, кумка, скажы, галубка, а ці ведаеш, што твая кума там робіць? Яна ж табе намітку кроіць. Ай-яй. Ай-яй-яй. Прыгожа. А глянь, кумок, глянь, голубок, што твая кумка робіць. Яна ж табе гарэлачку нясець. О, это добрая. Сядзіць кум на куце, Сядзіць кум на куце, я кашу на кусте, я кашу на кусте, а варыце яго, а ганіце яго, няхай едзе дамоў, няхай едзе дамоў. Я за гэты куцец заплаціў чырванец. Не паеду дамоў. Дайце яго, ну. Сядзіць кумка на куце, Сядзіць кумка на куце, як галубка ў гняздзе, як галубка ў гняздзе. А парыце яе, а ганіце яе, няхай едзе дамоў, няхай едзе дамоў. Я за гэты куцец аддала ласкуцец. Не паеду дамоў. А не рушце яго, а не рушце яе, няхай сядзяць. А валы не йдуць, упираются, а кум да кумы подвигается. Назва Язна паходзіць ад слова яз, плаціна, а яшчэ так раней называлі даўнішнюю рыбалоўную прыладу. Адсюль паходзіць і назва рыбы язь, што водзіцца пераважна ў ціхіх затоках, азёрах і запрудах. Дарэчы, у двух навакольных азёрах, Вялікім Язна і Малым Язна, гэтай рыбы заўсёды вялося безліч, зрэшты, як і іншай. Распавядаюць, што некалі гэта было адно цэлае возера Язна, але ў 15 стагоддзі рабілі сухапутны шлях у Полацак, па возеры праклалі плаціну, зрабілі мост і падзялілі яго на два. Сядзіць бабка на куце, як галубка ў гняздзе, а бабку сварыце далоў, няхай едзе бабка дамоў. Закладайце, запрагайце кобылу сивую. Повезем до корчонки бабулю старую. Біў мяне муж, перакрыў длуж, начапіў нітачку на саломачку, кость перабіў, пераламіў. Гаршочак кашачкі, а ўсё мала, а ўсё мала. Запалю свечачку, пайду я ў печачку, ёсць парася, ёсць парася. Скруціла, звярцела, я й там таго з'ела, я й хараша, я й хараша. Ехалі жаўнеры, на мяне глядзелі, што я й дабра, і хараша. Для недасведчаных скажу, раней разам з абрадам хрышчэння ладзілі сямейны абрад радзіны, які далучаў немаўля да сям'і і роду. Перад хрэсьбінамі збіраліся ў хаце кумаўя, хросныя бацькі. Яны і бралі на сябе надалей адказнасць за дзіця. Родныя ж бацькі ў храм не ездзілі. Што яшчэ істотнага даведаемся мы ў вёсцы Язна, убачым пасля таго, як крыху надамо ўвагі працэсу запісу новай версіі народнай песні Сяргеем Сухамліным і Ганнай Благавай. Отлично, третий куплет записали. Слушай, вот у нас сейчас кода, это крайний у нас припев. Ой, может быть, у тебя есть какие-то предложения по нему? А мы припев не будем повторять две строчки, а я сделаю выход, вокализ, ну, допою уже строчечку текста. Отлично, предложение принимается, давай так и сделаем. Против ножки отправляли. Против ножки отправляли. Да, мне кажется, вот так будет замечательно. Сережа, Да. а тебе не кажется, что это было гениально? Мне кажется, что это было супер гениально, потому что такие певицы, как ты, редкость. Завершылася нашае падарожжа ў вёску Язна. Наблізіўся да фіналу і працэс трансфармацыі народнай песні. Ужо зараз вы можаце паслухаць яе ў выкананні Ганны Благавай. Я ж развітваюся, убачымся роўна праз тыдзень. Завітвайце, буду чакаць. По багатую сястру три паслы пасылалі, три паслы пасылалі. Як багатую сястру сярод поля сустракалі, сярод поля сустракалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную праз людзей наказалі. Як багатую сястру, так на кут пасадзілі, так на кут пасадзілі. Як багатую сястру віном мёдам паілі, віном мёдам паілі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную горкаю гарэлкаю. А мяне худобачку, а мяне бяздольную горкаю гарэлкаю. Як багатую сястру на чава запрашалі, начаваць запрашалі. А мяне худобачку, а мяне бяздольную проціў ночкі адпраўлялі, проціў.